Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамову, які, як заўсёды, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. 11 траўня, за 51 дзень да пачатку другіх еўрапейскіх гульняў, мінскі стадыён «Дынама» пратэсціруюць, але даволі такім арыгінальным метадам ці спосабам, як тут правильно сказаць, з дапамогай гуртоў Ляпіс 98, Джей Морс і поп-спявачкі Светланы Лабады. Чаму быў выбраны такі дзіўны спосаб тэставання стадыёна на гатоўнасць да спартыўных мерапрыемстваў, мы сёння і пагаворым з аднымі з арганізатараў гэтых музычнай імпрэзы. У мяне ў гасцях Руслан Старыковскі і Александр Косач. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Вітаем усіх. Вітаем, добрый Хлопцы, дзень. я ведаю, што вы фактычна галоўныя арганізатары такога легендарнага ўжо для Беларусі фестываля як «Рок за баброў». І вось раптам гэты фестываль на стадыёне «Дынама». Хто да каго звярнуўся? Да вас, як да адмысловых прафесіяналаў па арганізацыі фестываляў? Ці вы сказалі там нейкаму аргкамітэту па правядзенні гульняў, а давайте-ка мы вам тут сейчас завалим такое? Ну, ведаеце, насамрэч гэта было такое рух з абодвух сторон. Безумоўна, мы маем сапраўды вялікі досвед у арганізацыі буйных мерапрыемстваў, не толькі «Рок за баброў». Мы больш 20 год праводзім буйныя мерапрыемствы тут у Беларусі і за яе межамі. Безумоўна, такое міжнародная падзея, як арганізацыя другіх еўрапейскіх гульняў, не засталося ні па-за нашай увагі, і таксама наша дзейнасць не засталася па-за увагай аргкамітэта. Наша кампанія з'яўляецца афіцыйным партнёрам дырэкцыі другіх еўрапейскіх гульняў. Мы кансультуем дырэкцыю па шэрагу тэхнічных, арганізацыйных пытанняў, звязаных з правядзеннем масавага мерапрыемства. У першую чаргу гэта тычыцца адкрыцця і закрыцця. Афіцыйным падрадчыкам з'яўляецца іншая арганізацыя, але мы працуем трошкі ў іншым накірунку. І недзе 1,5 года таму саспела гэтая ідэя, што перад афіцыйнай цырымоніяй адкрыцця неабходна стадыён пратэставаць, так? Каб упэўніцца, што ўсе тэхнічныя магчымасці стадыёна працуюць нармальна, пратэсціраваць у сістэму ўвахода, выхаду, кантроля, бяспекі, і ў прынцыпе, ці здольны стадыён вытрымаць такую нагрузку ў велічэзнай колькасці гледачоў. І таму было падпісана пагадненне, была выбрана не просто так гэтая дата. Гэта дата прыбыцця ў нашу краіну алімпійскага вагню. Вось, і пасля гэтага ён пачне сваё падарожжа па гарадах і па невялічкіх мястэчках нашай краіны. Вось, такім чынам мы нашым мерапрыемствам зробім такі фінальны адлік ужо до... Так, феерычна сустрэнем агонь. Так, сапраўды. Так. Ну, вось дамовіліся адны арганізатары з другімі арганізатарамі, што будзем праводзіць мерапрыемства. Пагадзіліся, і тут паўстала пытанне, а каго ж мы запросім? І як выбіралі? Вот я так разумею, што... Што адразу, канешне, мы хацелі рок і замежны рок, але і амаль ужо дамовіліся з гуртом Scorpions, але гурт вырашыў, што яны будуць тураваць па ўсходняй Еўропе толькі ўвосені, і мы вымушаны былі хутка шукаць замену. Так, і рокавому Скорпіонсу, тоже рок такі... Потым мы хацелі вакруг Шука. Было некалькі варыянтаў. Сапраўды гэта цяжкая праца. Мы пачалі ее загадзя. Як я ўжо казаў, гэта фактычна год мы вялі перамовы з цэлым шэрагам
выканаўцаў. Фактычна зараз у нас атрымаўся такі трэці склад, салянка, але мне абсолютно не сорамна за яе. А давайте перед тым, як вот там абмяркоўваць сорамна ці не, мы вот просто ну, дзеля цікавасці, вот якія былі варыянты у вас? Вот першая думка, вот кого вы там та самая думали, а давай-ка мы вот там Rolling Stones, например, ці там Мы Пол AC/DC. Маккартни. Не, у нас были варианты пераписывались, Пол Маккартни, Элтон Джон, Скорпионс. Мы все гэтыя варианты были прапрацаваны. Рабочим и фактычна амаль пацверджаным варыянтам быў Скорпионс, як сказаў Руслан, але мы вымушаны былі перанесці на Мінск-арэну на восені ў сувязі з лагістыкай арганізацыі тура. Это вельмі сур'ёзны гурт, узросты і гэтак далей, і мы вымушаны былі пагадзіцца. Былі доўгія паралельна перамовы з акеанам Эльзы, і мы фактычна дамовіліся, але ўсё ж таки на фінальным адрэзку ўжо сам гурт, яго лідар прыняў рашэнне таксама не прыняць нашу прапанову, і таксама ён будзе выступаць ужо значна пазней у іншым фармаце. А што ж такое там прэзідэнцкія выбары там другога тура, там трэцяга чакаеце, і грошай мала прапанавалі? Нет, якраз таки прапанова наша была большым сур'ёзная, но яна была адэкватна, супастаўна статусу гэтага гурта, гэта артыста. Ведаеце, гэта, у прынцыпе, гэта ёсць сэнс працы прамоўтара, арганізатара, пастаянна знаходзіць нейкія кампрамісы, знаходзіць нейкі баланс з аднаго боку фінансавыя прапановы, з другого боку нейкія дадатковыя рэчы. Гэта звязана і з нейкімі маркетынгавымі планамі артыста, іхнімі увогуле нейкімі ідэямі іх канцэртнай дзейнасці. Ну, вы чулі, вось апошні час вельмі шмат артыстаў кажуць, што все, надакучыла, берем паузу. Это там і Земфіра, і Ленінград, і іншыя артысты адмаўляюцца ад вельмі сур'ёзных прапановаў, таму што яны лічаць, што яны дасягнулі такого ўзроўню, што могуць выступіць адзін раз у год. Напрыклад, як той же акеан Эльзы робіць апошнія 3-4 гады, яны выступалі толькі на нацыянальным алімпійскім стадыёне ў Кіеве на Дзень незалежнасці. Это такая фантастычная імпрэза, і ім больш не трэба. Ёсць іншыя задачы. Пеперс у гэтым року мы тоже з імі звязваліся, але сказалі, мы не прапануем гастраляваць гэты рок, але ім прапанова прыйшла з пірамідаў у Егіпце, і яны поехали. Можем, как у нас были пирамиды. Пирамиды, да, вот стоял стадион поміж пирамидами. И вот с одного боку не атрымалася там, скажем, Элтон Джон, там, ці там Пол Маккартни, Скорпионс, нават океан Эльзы не атрымалася. Ну, подумали, сказали, ну, чым недобрая роковому таким, ну, роковым намёткам замена Светлана Лобода, да? Нет, ну, у нас есть, скажем так, великая маркетинговая служба внутри нашей компании, наших фестов. Мы просто, як перед нами ставилась задача, стадион повинен будзе запоўнены, ну, бітовкай, пад завязку, цалкам. І таму мы вымушаны былі шукаць артыстаў не те, што нам падабаюцца, ці якая там мысля, што павінна быць нешта западнае, моднае, а то, што збірае. І мы ж прамоўтары, мы ўжо робім тое, што людзі ад нас чакаюць і чаго жадаюць. А то, што ў нашай краіне папулярна, это трэба пачынаць са СМІ, з радыё, з тэлевізара, з інтэрнэта. І гэтых новых ідалаў, новых герояў, от учора Паліна Гагарына сабрала полную Мінск-арэну. Это ж не вина не промоутера. Так? Вот. Поэтому я понимаю сутнасць пытання, что ну чаму Лобода. Но Лобода сёння у нашей краіне, можно запытать любые маркетинговые исследования, все что угодно, яна зараз нумар 1.
ну и не только в Беларуси, глядите, есть певные стереотипы, я абсолютно з ими не погоджаюся. По-перше, я раю усім скептикам, у першу чергу, просто залезть вось параллельно зараз, пакуль мы вядзем гэтую гутарку, адкрыць у Ютубе старонку з запісам апошняго шоу Святланы, якое адбылося ў Крокусе у лютым месяцы. Ну, шановне господарство, это фантастика. Это фантастычнае шоу узроўню найлепшых сусветных зорак. И это абсолютно не перабольшванне, абсолютно. Это просто это нереальные спецэффекты, нереальная постановка, хореография, балет, больше за 20 человек, просто нереальные видео спецэффекты. Гэта шоу, якое просто трывае увагу на працягу усяго часу без перапынку, без хвілінкі нейкай паўзы, без вот этих волн і ямаў. Гэта сапраўды фантастычнае шоу. Ніякіх пытанняў быць не можа. Не толькі ў Беларусі, на ўсёй прасторы рускамоўнай, скажем так, музыкі. Святлана сёння гэта артыст нумар 1. Фантастычнае шоу за просто нереальныя рэйтынгі, і таму, ну, фактычна, дзякуй Богу, што у нас атрымалася. Это было таксама не вельмі просто дамовіцца з артыстам такога ўзроўню, і я абсолютно задаволены і шчаслівы, што гэта атрымалася. Я ганаруся тым, што ў нас хэдлайнерам з'яўляецца Лабада. Руслан, але ўсё ж таки, што ж спачатку было? Вот дамовіліся нарэшце з Лабадой, і потым пад яе падбіралі ўжо, хто там яшчэ дапоўніць это шоу? Ці, скажем, быў ужо вот спіс, там, скажем, Джей Морс, Ляпіс 98, і там да іх дадалася Лабада? Все было адначасова, потому что все равно, ну, мы хотели рабіць, ну, вялікае свята, не толькі, это ж не сольны канцэрт Лабады, это свята адкрыцця стадыёна у полная загрузка. Таму это все было параллельно, и той же Михалок насамрэч ён можа і адзін сабраць гэты стадыён таксама. Былі такія ідэі, калі ўжо мы адкрыта тут размаўляем. Давайте яшчэ, каб у нашых гледачоў, слухачоў поўная карціна атрымалася. Задача была сабраць такі пазл, які закрыў 100% аўдыторыі. Самы папулярны, ну, у добрым сэнсе, папсовы праект Святлана Лабада, самы папулярны праект беларускі на сённяшні момант, самы збіраючы, гэта Ляпіс 98, легендарны Джей Морс, і для моладзі зараз хіп-хоп это нумар 1 тренд для моладзі, легендарны хіп-хоп банда Каста. Такім чынам мы увесь, ну, амаль увесь спектр жаданняў, чаканняў аўдыторыі, ну, пастараліся закрыць. Вось. І зноў жа, яшчэ раз падкрэслім, задача не проста правесці там сольны канцэрт кагосьці ці нешта яшчэ. Глобальная задача сабраць поўны стадыён, яго пратэсціраваць перад буйнымі мерапрыемствамі саміх гульняў. Мы перервемся на невеличкую паузу. Я нагадаю, что это сумесный стрим Еврорадио и Е-промовы. У нас у гостях Руслан Старыковский и Александр Косыч. Рассказываем про концерт на «Динамо» 11 травня. Светлое завтра еще подождет, мое время придет, вот. И я видел 100 раз все наперед, руки в небо, ладонь об...
Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. 15 красавіка адбудзецца сусветная прэм'ера першай серыі апошняга сезона гульні тронаў. 8-й сезон стане заключным, так вырашыў сам аўтар Джордж Мартин. Гэтым разам беларускія фанаты серыяла ўбачаць любімых герояў на экране кінатэатра. 15 красавіка, акурат у дзень прэм'ера, пройдзе спецыяльны паказ у адным з кінатэатраў сталіцы. Перад паказам гледачоў чакае касцюмаванае шоу і розныя забавы. Што за яны, пакуль сакрэт. У расійскай сацыяльнай сетцы «Аднакласнікі» з'явілася беларуская мова. Паведамленне пра гэта атрымалі ўсе карыстальнікі з нашай краіны. Дзеля пераходу на мабільныя версіі трэба ў наладках адшукаць змяніць мову, а на сайце мова пераключаецца ў правым верхнім кутку. Лукашенка падчас кадравых прызначэнняў ды ўзгаднення зноў згадаў пра сваю нядаўнюю паездку ў Шклоўскі раён. У прыватнасці ён не верыць, што карову можна атрымаць у лайне. Тыя каровы абышліся краіне на вагу золата. Мы іх збіралі па ўсёй краіне, каб укамплектаваць малочна-таварныя комплексы. Кажуць, што карове не загадаеш, дзе ёй і легчы. Я ў гэта не веру, няхай распавядуць тым, хто кароў не бачыў, заявіў у прыватнасці Александр Лукашенко. Нагадаю, што напярэдадні за скандалу былі знятыя са сваіх пасадаў намеснік прэм'ер-міністра Міхаіл Русы, які курыраваў сельскую гаспадарку, міністр сельскай гаспадаркі ды харчавання Леонід Заяц і старшыня Магілёўскага аблвыканкама Владзімір Даманеўскі. Прэм'ерка Вялікай Брытаніі Тэрэза Мэй паабяцала датэрмінова сысці ў адстаўку, калі будзе прынятая яе версія па выхадзе краіны з Еўрасаюза. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, вяртаемся ў студыю і разам з маімі гасцямі, суарганізатарамі вялікага канцэрта на стадыёне «Дынама», які пройдзе 11 траўня, Александром Косачам і Русланам Старыковскім, размаўляем пра тое, хто, чаму і як будзе выступаць і наведаваць гэтае мерапрыемства. Александр, як толькі прайшла інфармацыя і было агучана, што вот не толькі Міхалок, не толькі Пугач, але і Святлана Лабада будуць выступаць у гэтым канцэрце, адразу пайшлі, ну не ведаю, як там загалоўкі ў СМІ, але ў соцсеткі ўсе адразу запоўніліся там, так што, Міхалок будзе на разагрэве ў Лабады? Вот гэта пытанне нейкім чынам вот ўсё ж такі стаіць, ёсць у складзе тых удзельнікаў, якія выйдуць на сцэну на стадыёне, што вот хто-то, да, вот на разагрэве, вот это вот у нас там суперзорка. Глядзіце, гэта мерапрыемства створана, запланавана, створана, собрана па прыкладу нашай працы на буйных фестывалях. Наш асноўны прынцып – усе выканаўцы, хедлайнеры, кожны для сваёй аўдыторыі. Тое, што я казаў да перапынку. Для моладзі хедлайнер каста, значыцца, на сваю аўдыторыю, на асноўную беларускую, якая любіць і ходзіць на Міхалка, для іх Міхалок хедлайнер, для іншай аўдыторыі хедлайнер Святлана Лабада. Таму у нас усе артысты абсалютна роўныя, і вызначацца там супер-мега нехта першы, нехта другі на разагрэве, гэта абсалютна некарэктна. Больш можна буйныя еўрапейскія, амерыканскія фэсты, там, напрыклад, 10 топавых артыстаў. Ну, нельга ж сказаць, што там Сія, ці Эд Шыран, ці Мьюз, хто з іх галоўны. І там, ну, хто першы, хто другі, уже такого не існуе, ну, мабыць, апошнія гадоў 10. Это калі быў адна зорка і там 10 ноунеймах. Тады так. А зараз, ну, можна паглядзець, это просто... Кожны удзельнік, кожны хедлайнер. Все. Ну, вот уявім сабе, усе роўныя, але памятаеце вот нават даўнюю гісторыю з Ігорам Тальковым, што нібыта вот ёсць такая версія, некая такая гіпатэтычная, што быў забіты з-за таго, што не падзялілі месца, калі хто будзе... 30 гадоў таму. Да, 30 гадоў таму не падзялілі месца,
хто будзе выступаць, а лічылася, што вот хто апошні выступае, той вот как бы і самая зорка з усіх зорак. А тут у дадзеным выпадку як жереб'ёўкай будете вызначаць, хто вы па чарзе? Я вот читал некие успомины про Фредди Меркьюри, и он, наоборот, вельмі часто пытаў, каб ён быў першы, каб вот была девственная публіка, і щоб ён першы выйшаў і забраў усе вяршкі. Першым і уехаў, і все б думалі, што ну пасля яго на сцэне рабіць няма чаго. Насамрэч гэта абсалютна правільна, і вядучыя фестывалі наўмысна ставяць у косках там першыя нумары, першими нумарами, а не апошнімі, для того, каб публіка пацягнулася раней, а не прыйшла натоўпам на апошнюю выканаўцу. Это целая ідэалогія, целая спецыяльная праца, маркетинг. Да. Таму, калі ласка, забудьце пра гэтыя стэрэатыпы. Мы жывем у 21 стагоддзі, ужо хутка 22-е набліжаецца да нас. Абсалютна іншыя прынцыпы фармавання складу удзельнікаў фестываля. Безумоўна, эмацыйны накал будзе ісці бліжэй да фіналу, заўжды так, але вызначаць, не ведаю, не хочацца кепскі слов ужываць, мерыцца там нечым, вось, гэта так уже не працуе. 2 роки тому мы назад привозили Лободу, на попсовый фест, яна пожадала выступаць таксама адной з першых, мы наадварот яе казалі, хай Арбеніна перед тобой, а потым ты ўжо. А яна хацела таксама. Таму уже сярод артыстаў так точно няма такого. Ну да, однозначно. Руслан, вот у нас тут адзначаюць у каментарах таксама даволі вот, слушная заўвага, я лічу. Вот вы сказали, Александр сказал, мы вот для моладзі, якая любіць хіп-хоп, вот вам каста. Вот для, в принципе, моладзі, там, может быть, не зусім моладзі, але вот такая там росла на, когда яблони в цвету, вот вам Михалок. Там Джей Морс, так само, в принципе, для... Апошнія 10 да, для дзяўчат таких вот, добра. А як же ж вот тая частка беларускага насельніцтва, вось гэтыя жанчыны з такімі прыгожымі начосамі, якія любяць Саладуху. Вот як вот вы іх абдзялілі зусім? Бо Саладуха сказаў, што ён можа сам сабраць Дынама, ён робіць. Я разумею пытанне, но таксама ўсё ж такі гэта еўрапейскія гульні, і нам патрэбна больш актыўная публіка, якая плаціць за ўваход. Бо гэтыя дамы з начосамі, яны прывыклі хадзіць праз прафсаюзы і альбо за 1 рубель. За 1 рубель, і яны, када прыйдуць, для них ўсё будзе свята. Мы не атрымаем нужны фідбэк, калі что-то пойдзе не так. Люди, которые уже плацяць, публіка там того же Михалка, Лободы, яны прывыклі да якасці. І мы ад іх получым тое, што еўрапейскім гульням вельмі трэба ведаць за месяц да гульняў, што было не так. Гэтыя дамы з начосамі, яны любяць усё. І будзе работаць туалет, не будзе работаць туалет, яны... Я раскажу одну гісторыю. Мы работали якраз з Пугачам у адным клубе, які існаваў у палацы спорту. І ў гэты самы дзень у самім палацы спорту быў Стас Михайлов. Дык вось, усе дамы, шоу было амаль 2 ці 3 часы, яны не маглі выйсці ў туалет, бо яны кажуць, што прапусціць хоць адну песню Михайлова, это як так магу. А все ж пасля работы і жаданне схадзіць у прыбіральню вельмі моцнае. І потым было такое стаўплатварэнне, што яны занялі ўсе туалеты палацу спорта, потым спусціліся ў гэты клуб. А нават у мужскі мы стаім, мы зайшлі ў туалет, прибежали эти дамы с начосами, кажут, ничего, хлопцы, мы не глядим, але мы хотим. Потому что это не та публика, по якой мы поймем, что что-то не так. Бо яны будут... Вот мы по Рок за Боброву лишние 5 хвилин у чарзе ў туалет, уже все, Facebook начинают писать, ой, мы стоим 5 хвилин. А гэтыя дамы с начосами, яны будут... Организаторы сволочи! Так, вось. Тому, конечно, мы хотели больше публику... Это особная тема, конечно. Коли поставишь
360 прыбіральняў гэтых, так, і вось людзі ўсё адно у одну першую упруцца. І чарга. І чарга. А тое, што за імі адкрыта яшчэ, мы ў гэтым годзе уже... Можа, это VIP-прыбіральня? Не, ну просто это эффект толпы, это насамрэч такое прысутнічае. Мы уже апошнія годы спецыяльных валантораў ставім побач, каб яны накіроўвалі далей, праходзьце, хутчэй, потому что патрабен рух это целая. І лепш гэтыя дамы з начосамі хоць раз сходзяць на лабаду, паглядзець гэту якасць і перастануць хадзіць на всех этих зомби, якія сюды прыязджаюць у этих 80-х, 90-х. Уже там пятые составы всякого киселя. Дискотека СССР. Вось. І яны один раз пагледзячы вот это шоу, яны поймут, што іх дагэтуль обманывали. Александр, яшчэ вот такі момант, я уже, калі мы тут уже взяліся, знаете, за такія жылтушныя скандальныя аспекты. Таксама было, як мы узгадалі, хто ў каго на разагрэве, так тут же ж узнялі такую тэму. Так лабада ж, вот яна украінка, але выступае ў Расіі, яна, ну, фактычна там не здрадніца, не рукапаціскальны артыст у сябе на радзіме, а Міхалок, ён прымаюць яго ў Украіне як за одну песню, вот, «Воины святла», ему там усе дзяці, што свой чалавек, і як же ж, как бы, вот, Міхалок, который свой ва Украіне, будзе выступаць з здрадніцай Украіны і лабадой, ну, мы двукосі бяром, ну, вот, що ж такі? Ну, па-першае, інфармацыя сама недаставерная, ну, не цалкам, да, даставерная, ўсё ж такі, сапраўды, Светлана украінская спявачка, яна актыўна выступае ва Ўкраіне, мажліва, яна не так адкрыта выказвае сваю грамадзянскую пазіцыю адносна канфліктнай гэтай сітуацыі, адносна войны, можа гэта не трэба. Ёсць цэлы, ну, велізарная, цэлы шэраг артыстаў, і Макс Барскіх, Іван Доран, і таксама, які ў такой сітуацыі апынуліся, яны вымушаны гастраляваць, таму што ў іх, ну, вельмі папулярная музыка, і безумоўна яны ездзяць, спяваюць песні па-руску, Манатік той же, які таксама кіеўскі нацыянальны стадыён зараз збірае спакойна. Вось. Таму гэта абсалютна прыцягнутая за вушы на роўным месцы, ну, вот просто прыдумка 100%, потому что ніякага канфлікта ўнутры. Так, была нейкая там спрэчка адносна выступлення там Светланы на одной з пляцовак, там ультранацыяналісты нешта попытались сарваць гэты канцэрт, но яны зрываюць усіх, і зараз і Зеленска зрываюць, і, ну, там, здаецца, это уже не мае ніякага ні сэнса, это просто зноў жа дзеля запісу, дзеля стрыму, дзеля хайпа нейка, каб потым узрухнуць вот эту атмасферу Фейсбука, да, сваёй актыўнасці. Таму гэта не актуальнае пытанне, я лічу, абсалютна. Ну, можа быть, да, можа там некаторыя артысты спецыяльна праплачваюць такія дзеянні, зрывы канцэртаў, каб падняць сабе імідж. Дарэчы, вось, Руслан, як ведаю цябе як прыхільніка ўсё ж такі рок-музыкі, таму пытанне, прычым ведаю, што паважаеш нашу айчынную беларускамоўную музыку. Пугач, Джей Морс, выдатна. Яны таксама ёсць у іх песні на беларускай мове, але вот карыстаючыся такой магчымасцю на такую арэну паказаць, вот, ці не было думкі там, ці, можа быць, была, але вас там стапарнулі, як кажуць, на паўдарогі, скажем, там, уставіць у склад праграмы какую-нибудь нормальную беларускамоўную каманду, там, той же самый Лявон Вольскі. Та же самая там Крама, там, ці Троица. Ну, Троица, ладно, может быть, там... Ну, у нас... Секунду, да, по-перше, мы не раскрыли полный склад. Вось, так я хотел то самое сказать, что мы еще не раскрыли полный склад. У нас еще, понятно, что мы дополним лайнап. Я думаю, будет пара имен, и может пошансуя, может невеликую зорку, але все-таки з Европы мы притянем, ну, как прихильники той же ангельской мовы на сцене могли бы почуть нечто, ну, европейское. Кстати, у нас пару сюрпризов. Не забегайте наперед, коли ласка.
То, что касаемо чаму Пугач, ну, на старте уже заявлены, бо не тому, что это мой там, и сябра, и мой артист, а у тым ліку ёсць артысты, якія збіраюць. Ось тут мета, якая мы робім, это тэставая, нам трэба, чтобы быў поўны стадыён. Конечно, колькі, Руслан, на... Ну, Пугач збіраў пару раз дворцу, пару дворцоў спорту. Калі было адкрытае з аркестрам, то... Калі Пугач быў з аркестрам... 20 тысяч, например. Да, там больш, там, больш 20 тысяч. Больш 20 тысяч. І у нас менавіта... Так я ж нічога не кажу супраць Пугача. Я кажу там у дадатак да Пугача, там Вольскага ці Варашкевіча, там якога-нибудь. Будем думать, да, конечно. Потому что я, Володя и мой так само сябар, я вельми люблю Джей Морс, и тому я тут ніяким выпадку не хотел сказать, что вы тут подсунули нам некое лайно, замест того, как другого. Выдатно. Тым больш нам же трэба яшчэ вельмі важны аспект, это каб весь лайнап выглядзеў максімальна прафесійна. А ўсё ж таки есть гурты, при тым, што мне они вельмі спадабаюцца, не буду імёны казаць, нашы беларускамоўныя, у якіх вельмі мала вопыта. І яны, калі выходзяць на такія агромныя пляцоўкі, яны губляюцца настолькі, што... І потым для іх жа будзе горш, будуць пісаць, о, понятно, гэта вот... А потом вышел Михалок, и разница великая. Таму даже мы молодых многих наших рэпераў молодых не брали по той же причине, бо при тым, что яны могуць быць мега папулярны ў этих контактах, иметь вялікую армію прыхільнікаў, а не маеш у таго вопыту працы. Выступление на великой сцене, это велизарная, конечно, праца. На заканчэнне, вось буквально перед самым пачаткам нашага эфира Руслан мяне так крыху заінтрыгаваў сваім допісам, што хутка будзем, і тут у нас ёсць эксклюзіўныя думкі. Ну, вы тут не прызналіся, што за ўсё ж такі яшчэ дадатковыя будуць выступоўцы на канцэрце, але эксклюзіўнымі думкамі, можа, падзеліцеся? Думкі у нас третьим нашим партнером выступает наш Белорусский государственный университет, Державный университет БДУ. И я думаю, что мы с ними зараз будем думать над всякими флешмобами. И мы будем еще думать не только про сам концерт, а то, как подогревать эту всю публику. Колькі волонтеров? Каля 8 тысяч. 8 тысяч волонтеров. Так что чекайте от нас всяких... Да, великих подеев на улицах города. Давайте, може, пару так як ми закранули эту тему супрацоўніца з БДУ. Фестиваль буде складатися не тільки з музичної частки, основної музичної частки, яка почнеться з 18 до 24 години, а з 15 уже будуть відкриті доступи на активаційні пляцовки. І якраз таки організація їх буде займатися Білоруський держуніверситет. Це буде у рамках такого БДУ-феста, там захочені студенти, будуть в активації, гульні, спортові, будуть додаткові дві сцени. Короче, це буде сапраўды такі ідея глобальна, то ще раз, не просто некий музичний концертик, хай і на великій пляцовці Динам, а такі сапраўды велике свята напередодні такої великої події, як другі європейські гульні. Колькі це все буде коштувати? Можно про это на сегодняшний день от 25 рублей. 25 рублей квиток. А вот организация всего мероприемства? Ну, ведаеце, это досыць вялікая расходная частка. Ну, мне цяжка зараз сказаць вам дакладна. Ну, я думаю, што гэта некалькі соцень тысяч рублёў увогуле будзе каштаваць. Дякую вялікі. Чакаем усіх 11 траўня на стадыёне Дынама, ці побач з ім, бо, як кажуць, будуць іншыя мерапрыемствы. Руслан Старыковскі, Александр Косач, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова о 14 гадзіне. Выхад чарговага выпуску праграмы пра нацыянальную ідэю «Ідэя X». Наш госць, мастацкі кіраўнік Купалаўскага тэатра Мікалай Пінігін.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё беларусаў. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.